Залу суда у нарушниках покинул жыхар Брэста, обвинавачаны за кіраванне аўтамабілем у несвярозым стане. Прычым такое правапарушэнне ён здзяйсняў ўжо тройчы. Судовае пасяджэнне па разгляду крымінальнай справы ў адносінах да п'янага вадзіцеля адбылося ў абласной дзяржаўтаінспекцыі. З залы суда рэпартаж Людмілы Салдзінай. У жыцці 29-гадовага брастаўчаніна гэтае пасяджэнне суда не першае. У лістападзе 2013 года ён ужо быў асуджаны за паўторнае кіраванне аўтамабілем у нецвярозым стане. Яму было прызначана пакаранне ў выглядзе выпраўленчых работ тэрмінам на 1,5 гады і пазбаўлення вадзіцельскіх правоў на 5 гадоў. Аднак выпраўленчыя работы не падзейнічалі на мужчыну. Ён ізноў наступіў на тыя ж граблі. У трэці раз. 23 лютага гэтага года ён распіваў з прыяцелямі гарэлку і піва, а затым у ноч на 24-е сеў жа за руль аўтамабіля, паехаў у магазін за дабаўкай і быў затрыманы супрацоўнікамі ДАІ. Цяпер пакаранне ў адносінах да п'янага вадзіцеля будзе больш жорсткім. Значыць, наказанне ў відзе арэста на срок 3 месяца з лішэннем права займацца дзейнасцю, звязанай з управленнем транспартнымі средствамі на срок 5 лет, со штрафом в размере 200 базовых величин, то есть 36 миллионов рублей. Автомобиль марки Dodge Grand Caravan конфисковать доход государства. До уступления приговора суда у силу мера утримания до обвинаваченного была изменена с подписки об невыезде на заключение под варту. Залу суда обвинаваченный покинул у наручниках и под конвоем. У областной дзяржаўтаінспекцыі адзначаюць, з увядзеннем больш жорсткіх мер пакарання за кіраванне транспартным сродкам у нецвярозым стане у вобласці назіраецца тэндэнцыя да зніжэння колькасці ДТЗ з удзелам п'яных вадзіцеляў. Следует также констатировать, что и на дорогах области уже меньше ездят водители, которые в нетрезвом состоянии задерживаются. В текущем году задержано более 1300 водителей в нетрезвом состоянии. Да, это немножко меньше, чем в предыдущем году. У областной дзяржаўтаінспекцыі упэўнены, у іх барацьбе з нецвярозасцю водителяў дапамагае і публічнасць падобных судовых справ. Людмила Салзна, Александр Сівіцкі, Абласныя навіны, Брэст.